паэт Беларусі, лаўрэат Дзяржаўнай прэміі Беларусі імя Янкі Купалы, лаўрэат Міжнароднай прэміі імя Хрыста Босева, заслужаны работнік навукі Беларусі, наш любімы паэт і чалавек, які працаваў шмат гадоў у гэтых сценах, прафесар Беларускага дзяржаўнага універсітэта Ніл Семёнавіч Гілевіч. Паслухаем яго слова, а потым дамовімся пра ход нашай далейшай сустрэчы. Калі ласка, Ніл Семёнавіч. 52 года назад гэткай порой я поступил в университет, был першакурсником. Вы цяпер шмат думаеце пра свой час. І это вельмі добра. За апошніх 10 з гакам гадоў трошку прывучылі ўсіх нас, ну і моладзь, можа быць, асабліва, думаць. Мы тады, вашы равеснікі, у той час мала думалі. Ды і небяспечна было часам думаць, асабліва самастойна думаць, самастойна глядзець на жыццё. Дык вось, цяпер жыццё наша ў цэлым, ну, я не магу нейкую высокую ацэнку яму паставіць. Вы самі ведаеце, усе цяжкасці. І аднак жа, паверце, вы шчаслівыя людзі. Вы шчаслівыя, што вы ў 17 гадоў, маглі ў школе нават і раней, можаце чытаць, ну, для прыкладу, такіх вялікіх філосафаў сусветнага маштабу, як Мікалай Бердзяеў, як Іван Ільін, паэт, пісьменнік, прабачце, і філосаф Васілій Розанаў і многія-многія іншыя. А мы іх прозвішчаў не чулі і чытаць іх пачалі, ну, як каму пашанцавала, можа, і ў 50 гадоў. У нас адабралі у маладосці, тады, калі хацелася асабліва шмат ведаць. І трэба было шмат ведаць, уключацца у вялікае думанне пра жыццё і пра сваё чалавечае назначэнне. Мы не мелі этой магчымасці. У нас эту магчымасць, паўтараю, адабралі. А у вас яна ёсць. Колькі вялікіх пісьменнікаў ад нас было схавана у так званыя спецфонды, спецхраны. І Буніна мы ў сталым веку, маё пакаленне, пачыналі чытаць. І нашых вялікіх, як Максім Гарэцкі, это вялікі чалавек нашай культуры, літаратуры нашай. Колас, Купала, Багдановіч, Гарэцкі. Я іх не разлучаю, не разделяю. А десяткі паэтаў нашых і ўсяго свету. Вялікая сусветная літаратура, якая была для нас закрыта, забаронена. Дарагія мае, што я вас хачу папрасіць у звязку з гэтым? Карыстайцеся гэтай магчымасцю. Паўтараю, вы шчаслівыя. Дык не трацьце час на абы што. Тысячы кніг выдаюцца. Ніколі столькі кніг не выдавалася, як цяпер. Але колькі сярод іх тых, што трэба прачытаць? Некалі мяне вельмі ўразіла адна інфармацыя ў газеце, што звычайны не філолаг, ну, звычайны чытач, які ўсё-таки любіць чытаць, за жыццё можа прачытаць 3000 кніг. За ўсё жыццё 3000 кніг. Ну, філолаг, натуральна, ну, няхай у тры разы больш, у пяць разоў больш. Але што такое, нават калі ў пяць. 15 тысяч. Так толькі геніяльных кніг 15 тысяч у свеце. А чытаеце ўсё тое, што варта чытання, і тое, што мы не маглі, наша пакаленне, чытаць, і назаўсёды ў нечым адстала, скажу вам з усёй шчырасцю. І я, і ўсе мае равеснікі, хто больш, хто менш, у нечым так і адсталі, немагчыма нагнаць. Час прайшоў. Тыя горы літаратуры ўжо не прачытаеш, калі ўжо цябе всякія клопаты, не толькі сямейныя, грамадскія і іншыя, і ўжо сілы не тыя і гэтак далей. І тое, што вы ведаеце, вам гавораць і вельмі часта вашы прафесары, выкладчыкі. Што мяне найбольш сёння засмучае? Вядома, засмучае неразумная ці не заўсёды разумная палітыка, праблемы палітычнага, сацыяльнага жыцця, эканамічнага. І ўсё-такі найперш, галоўным чынам, мяне засмучае стан нашай у цэлым, у грамадстве духоўнасці, маральнасці, культуры. Урэшце рэшт, эканамічныя праблемы будуць вырашаны, як любяць звычайна жартаваць, свінні растуць хутка, ды і каровы. Значыць, будзе і сала, і мяса, год-два і нараслі. За 2 гады пасля грамадзянскай вайны ў пачатку 20-х пры НЭПе, так званай новай эканамічнай палітыцы, за 2 гады стала багатай на прадукты ўся краіна, уся Расія. Ужо 23-24 год не ведаюць, куды збываць это самое сало, мясо, масло. Это нарасце і хутка. А вось тое, што руйнуецца, забіваецца ў душы чалавека, дзесяцігоддзямі можна не справіцца падняць, узвысіць. А што ж мы бачым, што робіцца? Нагадаю вам банальную фразу, ці як яе назваць. Адзін з фашысцкіх варацілаў, прыспешнікаў Гітлера, здаецца, Гіммлер, калі не памыляюся, пры слове «культура», сам казаў: «Пры слове «культура» я хапаюся за пісталет». Дык, бачыце, у гісторыі усталёўваюцца і такія рэжымы, калі кіраўнікі гэтых рэжымаў пры слове «культура» хапаюцца за пісталет і гатовы расстрэльваць. Прыйшоў Франка і расстраляў геніяльнага паэта Федэрыка Гарсія Лорку. А што? Падумаць, каму патрэбна яго паэзія? А яна патрэбна. Яна ўсім патрэбна. І нават тым, хто не чытае, яна патрэбна. Хто не чытае, пяе песні, не пяе, слухае песні. А галоўная, паэзія, літаратура, мастацтва ствараюць клімат, атмасферу духоўнасці, маральнасці. Вот дзе наша праблема. Нялюдскія рэжымы прыходзяць і адыходзяць. А культура, мастацтва не можа адысці. Калі адыдзе, ну, это трагедыя, это ўсё, это катастрофа полная. Вот давайце будзем думаць пра гэта. Ну, а астатняе да вашых паслуг, паўтараю, вашы выкладчыкі, кнігі, прэса, радыё, не магу сказаць тэлебачанне, ды і радыё трэба выбарачна, відаць. Пра тэлебачанне сказаць не магу. Асабіста я здольны толькі інфармаваць. інфармацыю слухаць, якая таксама мяне не задавальняе. А што датычыць іншых праграм, тыя, якія у мяне ідуць, у мяне толькі тры праграмы. Знаеце, я ўжо стаміўся пратэставаць. Яшчэ гадоў 10 назад пісаў спецыяльныя публіцыстычныя вершы супроць гэтага здзеку над густам мастацкім, проста над чалавечым здаровым густам. А гэта ўсё працягваецца. Пачалося калі, і па сённяшні дзень, здаецца, чым далей, тым горш. Як шкада, што бяжыць час, і ўжо час на гутарку мой даўно кончыўся. І так, я зараз вазьмуся за вершы, а вы, ну, можа быць, у вас такія ўзнікнуць пытанні, то, калі ласка, запісачкамі, так лепей будзе, чым я буду шукаць, дзе хто падняў руку, чыя чарга. А можа, не будзе пытання, ну, абыдземся. Прашу прабачэння. Запіскі пасылайце ўсе у першы рад, у 11 месца, Всеволоду Вячаслававічу. І ён Проста гарантуе ў першы поўную рад гэта галоснасць, да, але проста, каб гэта было больш так хутка і, да, зграбна атрымалася. Пішыце ўжо зараз, падавайце запіскі. Добрых 50 гадоў сустракаюся з чытачамі, і кожны раз усё-такі праблема, што прачытаць. Ну, у маладосці было прасцей, калі я быў студэнтам, і ўсе мае вершы былі амаль усе пра студэнцкае жыццё, і аўдыторыя студэнцкая. Вось. А цяпер, калі напісана шмат, вось, дзясяткі кніг, вот што выбраць, што прачытаць, што ўгадаць, вельмі цяжка. Таму вы даруйце, калі часам я не пападу, і вы скажаце, а гэта можна было і не чытаць. Ну, то, можа быць і так. Можа быць і так. Я хачу вам сказаць, што нават яшчэ, можа, і не чытаўшы маіх кніг, вы маглі ўжо ведаць, так, ведаць маё імя, так мне неаднойчы гаварылі на сустрэчах у раёнах і ў Мінску, у такім духу. Ой, мне яшчэ было 5-6 гадоў, а я ўжо пела песню «Вы шуміце, бярозы, а я лягу прылягу». Вось. Ну, я кажу, ну, малайчына, добра. Дык каля 100 песень напісана, і з іх некалькі досыць папулярныя. Канешне, у першую чаргу вот эта песня музыка Фанка «Вы шуміце, бярозы». Больш вядомая ў народзе, так і называецца «Я лягу прылягу». Вось. Ну, я іх не буду называць, хаця магу прыгадаць, якія. Вы маладыя людзі і песні любіце, і, напэўна, самі спяваеце. Ну, скажам, музыка таго ж Фанка «Жаўраначка». Жаўраначка, жаўраначка, так? У бацькоўскім кутку музыка Лучанка з такім прыпевам «Ты са мною, я з табой, як дзве зорачкі ў адной». Вот усё Алеся з гэтым самым Дзімам Смольскім спявалі, цяпер не ведаю. Ну і многія іншыя. «Я хаджу закаханы», напрыклад, «Плыновая ростань». Вот. Я хацеў бы на пачатку прачытаць два-тры вершы, якія напісаны яшчэ ў маладыя гады, якія вельмі любіла Ніна Іванаўна. Мая Ніна Іванаўна, якой нядаўна не стала. Студэнты старэйшых курсаў, напэўна, яшчэ слухалі яе лекцыі. Верш 51 года. Самі разумееце, трэба скідку рабіць на час, на ўзрост. Адразу прыкіньце, 51-ы, значыць, таварышу ішоў 20-ы год. Так і было. Як толькі ноч. Ліпнёвая махне крыламі сінімі, ды цішыня вішнёвая па ўсіх садах затоіцца. Тады хоць сэрца вынімі, каб толькі супакоіцца, каб і без хмелю ярага, без зелля прываротнага не ўкленчыць перад яворам, не звар'яцець ад нечага, незразумела роднага, неразгадана вечнага. Я ў гэту ноч ліпнёвую іду сцяжынкай вузкаю, сцяжынкаю жытнёваю, зямлёю беларускаю. Іду, а над крыніцаю туман бялёсы сцелецца і дыхае аселіца пахучай медуніцаю. Іду, а песня новая сама ў душы складаецца, і перапёлка удовая не спіць да самай раніцы. Іду, а неба нізкае, а ночка сінякрылая, і ўсё да болю блізкае, і ўсё старонка мілая. Шукаю. Верш пачатку 60-х гадоў. Не думаю, што вам трэба гаварыць, што ёсць вершы такога прамога ходу, прамога назначэння, без ніякай сімволікі, без ніякіх алегорый, без ніякага другога, трэцяга плану. Вы гэта ведаеце, што ёсць вершы, скажам, нібыта пра прыроду, а на самай справе, канечне, і пра прыроду, але і пра нешта іншае. Гэта натуральна. Чым больш такіх планаў у вершы, я думаю, тым лепш. Значыць, ён тым багацейшы. Кожны прачытае сваё. Адразу не прачытаеш, наступным разам прачытаеш. Вот вершы, якія я зараз агалашу, я яго надрукаваў у Ліме у пачатку 60-х, і мне з Украіны стары мой сябра, паэт-перакладчык Грыгорый Кочур, прыслаў пісьмо: «Ніле, вы не думайце, што вы схаваліся. Усё мы тут прачыталі, пра што гэты ваш верш». Замірае, сціхае мая залатая дуброва, асыпае, скідае на дол свой задумлівы убор. Не звініць і не льецца раздольна вяшыстая мова, толькі шорхат сухі пад нагамі, як скарга дакор. А нядаўна ж яшчэ, на пачатку нядоўгага лета, што рабілася тут, што за дзіўнае свята было, як усё бушавала, буяла лістотай і цветам, як усё гаманіла, спявала, гукала, гуло. Колькі радасці чулася ў кожным разбуджаным гуку, колькі сілы ўкладалася ў сокат і строкат і свіст. Кожны парастак прагнуў узвысіцца дрэвам магутным. Кожны лісцік хацеў разрасціся ў агромністы ліст. Дзе ж падзелася ўсё, што замест вячыстага слова толькі шорхат сухі пад нагамі, як скарга дакор? Замірае, сціхае мая залатая дуброва, асыпае, скідае на дол свой задумлівы убор. Верш 80-го году. Лірычны каментар да нашага радаслоўя. Мы ўзышлі не з насення, што ветрам занесена. Мы не дзікай травы самарослыя парасткі. У глыбінях зямлі гераічна. зямлі, нашых душ карані з вузлякамі упартасці. Сокам вотчынных гоняў ад роду мы ўспоены, сонцам родных нябёс мы з маленства аблашчаны, як асілкі дубы над дняпроўскімі поймамі, паяднаныя часам нашчадкі і прашчуры. Мы на золту далёкім ардзе не скарыліся, славай Грунвальда выйшлі ў вялікія ратнікі. Нас будзіў да святла стук друкарань скарынінскіх. Да братоў мы гарнуліся сэрцамі ратнімі. Каліноўскі дарэшты пазбавіў нас воласці, веру, мужнасць сваю завяшчаў нам з-пад вісельні, з гнеўнай лірай Купалы і з эпасам Коласа мы спазналі сябе і свой голас узвысілі. І як вечна вясне аглядаць тут, святкаваць тут агледзіны, мовай радасці з долам і небам гамонячы, так і нам у веках тут з братамі, з суседзямі жыць і верыць у лёс незахмарана сонечны. Помнячы адзін цудоўны верш сярэдзіны 19 стагоддзя. Вы яго добра ведаеце, вам выкладчыкі яго цытавалі, таму што мне, некалі як я быў студэнтам, дакладней нам, вось, надта ахвотна прафесар Лапчанка цытаваў менавіта гэты вершык, ці верш Яна Баршчэўскага пад назвай «А чым твая дзевачка галоўка занята?» Дык вось, ведаючы, чым натуральна могуць быць занята маладая галоўка, маладыя галоўкі, я, конечно, павінен быў бы чытаць, можа быць, больш на гэту тэму. Але я амаль безнадзейна сапсаваны ў гэтым сэнсе. Мяне ўсё роўна цягне вот пра нешта такое, на кшталт таго, што вы зараз пачуеце. А калі у вас будзе жаданне у духу таго верша Баршчэўскага, дайце знаць, я прачытаю. «Сон у бяссонніцу». Верш канца 80-х гадоў. Ну і сон мне прысніўся ў бяссонную ноч. Стаю на пагосце нібыта, бярозы і сосны, капліца на ўзбоч, крыжы і каменныя пліты. Нікога не бачу, ды чую кагось. Хтось кліча, гукае, што сілы. Гэй, дзе вы там? Свінні прыйшлі на пагост і рыюць святыя магілы. Гляджу, сапраўды, між сасон і бяроз арудуюць морды свіныя, дратуюць, драпежаць, паскудзяць пагост і рыюць магілы святыя. Абураны я, ды няма чым прагнаць, ні пугі ніякай, ні кія, а свінні свінячаць, сапуць і вішчаць, і рыюць магілы святыя. Услед за няведама кім я тады таксама гукаю, што сілы. Гэй, дзе вы там? Свінні прыйшлі на клады і рыюць святыя магілы. Але старажы на мой крык не бягуць, напэўна, не чуюць, глухія, і рохкаюць свінні, і гнюсна сапуць, і рыюць. святыя. Амаль тое самае, але на весялейшай ноце, ці на весялейшай хвалі. Я ўсё жыццё ад самых пачаткаў, ад тых 10 год, калі накрэмзаў першыя крэмзы, пісаў у двух сшытках. Пераносных. У сшытку для сатыры і гумару і ў сшытку для лірыкі і эпасу сур'ёзна. У нас тады казалі смешныя вершы і сур'ёзныя. Ну, дык вось гэта сшытка. Я спадзяюся, не спадзяюся, я ўпэўнены, вы са школы яшчэ помніце, а і тут вам асвяжылі ў памяці правила, граматычнае правіла, парадак слоў у сказе. Натуральны і інверсія з перастаўленнем. Так? Помніце? Помніце. Дык вось, сачыце уважліва за тым, што я тут буду цытаваць настаўніка. Ну, я настаўнік, вы школьнікі. Верш называецца «Практыкаванне па граматыцы». Вось на правіла парадку слоў у сказе. Тут дошка, я пішу. Сярод людзей жыве смярдзюк. На дошцы вывеў словы, подаючы азы навук, настаўнік роднай мовы. Цяпер, зірнуў ён на дзяцей, запішам сказ іначай. Смярдзюк жыве сярод людзей. І што ж мы, дзеткі, бачым? Што трохі іншы стаў акцэнт і выгляд сказа знешні, а ў цэлым змест, агульны сэнс змяніўся? Не, канешне. Цяпер наводу ў галаве яшчэ раз пераставім. Сярод людзей смярдзюк жыве. Змянілі сэнс тым самым? Ні трохі. Як ні круцім сказ, а сэнс яго нязменны. Смярдзюк жывы, і ён між нас, сярод людзей сумленных. Вось гэтак, дзеткі, і ў жыцці. Пакуль мы церпім, людзі, як ні круці і не вярці, смярдзюк смуродзіць будзе. Падлічыў, колькі яшчэ асталося. Апошняя моя, ну, перадапошняя моя кніга паэзіі. Вы не бачылі, не можаце бачыць. Выйшла пад самы Новы год. Фактычна, у пачатку гэтага года, пад дата стаіць 2002 год. Чаму вы яе не бачылі? Я яе выдаў за дзве свае пенсіі у Маладэчне. Яе наклад 100 экземпляраў. Ну, так я раздаў родзічам, сябрам, ну, адным словам, ну, бібліятэку я перадаў усё-такі у нацыянальную. Вось. А на факультэце ёсць бібліятэка? Ёсць? Значыць, абяцаю, адну дам. Адну дам. Вось. Вот адсюль. Тут натуральна вершы апошніх гадоў, недзе з 97-го, скажам, і па 202 включна. Называецца «Паланэз Агінскага», бо тут, апрача вершаў, дзве паэмы. Паэма «Лодачкі» і паэма. Аднойчы настаўнікі мяне пачалі засыпаць лістамі. «Ніл Сымонавіч, ці ведаеце вы, што выкідаюць з праграм вашы творы? Вось, выкінулі раман «Родныя дзеці», — пішуць настаўнікі тэхнікумаў. Ну і так далей. Я чытаў гэтыя лісты і напісаў такі верш. Не бядуйце. Не бядуйце, настаўнікі мілыя, што з праграмы падручнікаў школьных песні, думы паэта праўдзівыя выдзяўбаюць, як шкоднікаў шкодных. Выдзяўбаюць з той самай ненавісцю, як калісь на крывавым прадвесні каршуны, што віселі тут навіссю, выдзяўбалі Купалавы песні. Выдзяўбаюць? А хто ж бо заступіцца? Хто падымецца? Хто абароніць? Белы зайчык пад кусцікам туліцца. Звон на вежы знямелай не звоніць. Звон не звоніць, ды хоць і панылыя па калдобінах цягнуцца будні. Не бядуйце, настаўнікі мілыя. Шчырым песням не згінуць ад блудні. З тых праграм, што ваююць, як ратнікі, за свабоду, ніякім дэкрэтам іх не зняць, калі нават сцярвятнікі заўтра выдзеўбуць сэрца паэта. Навошта радзіма паэту? Навошта радзіма паэту, адбіты ў кроплі расы? Ён вольны вандроўнік сусвету, ён вечны шукальнік красы. Яго неспатольная мара не знае ні меж, ні пуцця. Ён вольных парываў ахвяра, ён вечных блуканняў дзіця. Ён ласкай не толькі планету, а і космос увесь апаўе. Навошта ж радзіма паэту, каб косці ў ёй скласці свае? Ноч пакут. Гасподзь, чаму і завошта ты мне даеш адстаўку і так караеш жорстка на дзён маіх астатку? Чаму мне не даеш ты патрэбнай сілы, моцы, каб выбавіць дарэшты душу з грызот бясконцы іх? Чаму дазволіў д'яблу замест добра з любоўю ненавісць і няпраўду прыставіць узгалоўю? Чаму ў такім рэжыме ты гоніш дні і ночы? Як жыць, скажы мне, пад грузам гэткай ношы? Як жыць, калі наўкола, куды не кінь вачыма, як наркаман на ўколах трымаецца айчына? Брату беларусу. Не драмі, беларус, не драмі, схамяніся, агледзься мілушча, што табе ўгатавана, зірні, каб знайсціся ты мог ад удушша. Мала цынкавых трун дамавін атрымаў ты з чужацкіх фарпостаў. Зноў гатовы хадзіць да магіл, што пачнуць курганець на пагостах. Знецярпеўшы глядзець у журбе на знябытасць тваю і гібення, Пасадзіўшы голенькага ў ночвы, мама мые сына. Любата. Але вось папала мыла ў вочы, давяла да плачу гарката. Мусіць быць, зайшло занадта шчодра. Мама нагінаецца хутчэй і губамі цёплымі пяшчотна горкасць выцалоўвае з вачэй. Вось і ўсё, не плач, ужо не есца. Сплюнуўшы салёны выцмак з губ, кажа мама: «Памяць малалецтва, памяць першых горкіх страт і згуб. На сцяжынках роўных і крывенькіх, на шляхах з імглы і з цемнаты, колькі мне заходзіла пад вейкі да нясцерпу едкай гаркаты. Колькі блудных крокаў незваротных зроблена ў жыццёвай мішуры, колькі любых, дарагіх і родных адышло ў магілу без пары. Думаў, з часам прыцярпеўся, звыкся, не. Пад вейкамі ўсё больш гарчэй. Неба роднае, пара, схіліся і мне горкасць выцалуй з вачэй». Дайце ж трошку, хоць трошку. Хоць трошку. Я іх тут пагрупаваў, бо яны троху ёсць падобныя О, на гэта адну тэму. Добра, тады хутчэй будзе. Можа, вы перапыніцеся трошкі, перадыхнеце, а можа, хто хоча сказаць. Ну, ужо ўзяў гэта. Адкажу на гэта і Цяжка і гаварыць. Дзякую, віншуюць мяне з днём нараджэння, якое вось-вось. Такі вось-вось. Дзякую шчыра. Цяпер маё пытанне. Вы пішаце: «Каб жыццё пустую не пралахаць, кожны мусіць храм свой нейкі мець, дзе не хочацца ні гаварыць, ні пець, толькі моўчкі без галоса плакаць». Ёсць у мяне за октавой восьмирадковые заключная строфа. Что для вас является таким храмом? А то вы не ведаеце. Ведаеце вы мой храм. Мой храм — наше родное белорусское слово. Скажыце, калі ласка, якія з вашых паэм носяць аўтабіяграфічны характар? Адну паэму, адну з самых першых паэм я нават назваў «Хроніка». Гэта «100 вузлоў памяці». Гэта зусім аўтабіяграфічная. Ну, там, уласна, нічога выдуманага няма. Там ёсць мастацкая выдумка, але фактуры недзе пазычанай няма. Усё, што адбывалася ў нашай вёсцы са мной. Гэткая ж самая зусім аўтабіяграфічная паэма, напісаная, відаць, гадоў праз 40 пасля той, бо ў канцы 90-х гадоў недавно, «Лодачкі». «Лодачкі». Вось. Не то, што аўтабіяграфічна, але ўсё-такі ёсць там, ну, трошкі аўтабіяграфічна, бо я хадзіў разбіваць мур, каб для нашай школы накалоць цэглы старажытнай, каб печ зрабіць у школе в 44 годзе, дзе падзеі адбыліся з гэтым мурам звязаныя. Вось. Паэма «Заручыны», трагічная паэма «Заручыны». Ну, конечно же, гэта я хадзіў збіраць песні і нашываў, і надта ж там вот праводзіла мяне. Запомніцца, такая, што успаміналася доўга. Гэта паэма «А дзе ж тая крынічанька?». Дык у мяне ўсё гэта, а паэма «Не дзяленне». Гэта я вадзіў карову па лесе, па імшарах, па балоце. На мне гэты абавязак быў. Бо калі прападзе карова, 8 дзяцей, мама і 8 дзяцей, прападзе. Толькі гэта мы жылі з каровай. Усё. Добра это ці нядобра, у мяне вельмі мала выдумкі. Найбольш у рамане, у вершах «Родныя дзеці». Там все-таки, ну, роман есть роман, знаете. Вось. Раскажыце, калі ласка, пра ваша сяброўства з Яўгеніяй Янішчыц. Я пачну з таго, што Яўгенія, Женя, Женечка, як мы яе звалі, яна была наша студэнтка. Вот сядзяць выкладчыкі тут, у якіх яна вучылася, і Дзмітрый Якаўлевіч, і Вячаслаў Пятровіч, і іншыя, напэўна, вось. Ну, яна была маёй студэнткай. Але скажу вам яшчэ да таго, як яна паступіла, я прачытаў у Ліме падборачку яе вершаў, і настолькі на мяне ўразіла, я не стрываў і думаю, успомніў, як калі мне быў такое пісьмо прыслаў Лупсякоў, што я яго да часу на памяць ведаю, Мікола Лупсякоў з Бярозкі, вот, мне 15 гадоў. І я паслаў ёй у школу, у Рудку яе, на радзіму ліст. Яна атрымала, вот, і пасля дзякавала неаднойчы, што ён не лішні быў той мой ліст, дзе я вітаў яе. Вось. А пасля, як яна ўжо была на першым курсе, і Разанаў якраз на першым курсе быў Алесь, я напісаў верш «Спявайце, юныя паэты». Ёсць у мяне такі верш. Вот, фактычна там няма ім прысвячэння. Але, конечно ж, гэта перш за ўсё я іх меў на увазе, ну і іншых іх равеснікаў. Вось. Неймаверна горка ад яе заўчаснай трагічнай смерці. Вот, у мяне ёсць і вершы пра гэта. Нехта хацеў узяць? Так. Я перадыхну. Сказаць слова пра нашага госця. Калі ласка, Даць ім сапраўды перадыхнуць нашаму Нілу Сымонавічу. Тым больш, што тут сядзяць і вучні, і калегі Ніла Сымонавіча. У прыватнасці, некалі мы разам на кафедры беларускай літаратуры працавалі. Ніл Сямёнавіч, можа, не ўспомніць, але калі з'явіўся сказ пра Лысую гару, я ў Ніла Сымонавіча спытаўся. Я тады ж верыў і, так сказаць, як і цяпер, што напісаў ён. Але Ніл Сямёнавіч сказаў: «Ну як я мог напісаць, у мяне ж няма дачы, і я ўвогуле ніколі там на Лысай гары не быў». Ну, але ведаючы трохі гісторыю літаратуры, што пісалі пісьменнікі пра тое, што ніколі не бачылі і дзе не былі, дзякуючы іх фантазіі мастакоўскай, я ўсё-такі не сумняваўся, і бачыце, ну сёння, можа, і пытанні будуць пра гэта. Але я хачу сказаць пра іншае. Сёння у нас сапраўды гістарычная сустрэча. Гістарычная. І таму, што Ніл Сымонавіч, я не ведаю, калі ў апошні раз сустракаўся з намі, філолагамі. Даўно вельмі. Это раз. А другое, ён наш чалавек, і студэнт нашага філфака, і аспірант нашага філфака, і пасля выкладчык, прафесар нашага філфака. Тут ён стаў прафесарам. Тут ён вырас, дарос да народнага паэта Беларусі. Дарэчы, наш філфак даў недзе палову народных пісьменнікаў і паэтаў Беларусі. Вот і сёння жывуць хто? Ніл Ілевіч, Рыгор Барадулін, выпускнікі філалагічнага факультэта. Ну, яшчэ два. А, да, Іван Навуменка, тры, нават больш 50%. Яшчэ. Іван Пятровіч Шамякін жыве і Янка Брыль. Вот пяць народных пісьменнікаў жывых, якія сёння, так сказать, і тры з іх выпускнікі нашага філфака. Так што я хачу сказаць, што наш філфак даваў, дае і будзе даваць роднай культуры, роднай навуцы і роднаму народу выдатнейшых дзеячаў навукі, культуры, палітыкі і так далей. Ну, каб доўга не зацягваць, я хачу падарыць дзве кніжкі Нілу Сымонавічу. Такія не спецыяльна мы рыхтавалі да гэтай сустрэчы, але якія сведчаць пра нашу любоў, павагу, увагу да Ніла Сымонавіча. Гэта першая кніжка, вот ён чытаў верш, як з праграм выдзёўбваюць творы паэта. А я хачу паказаць, што не. І дзякуючы нам не выдзёўбваюць, вот вы там казалі, але тыя праграмы не пераносным сэнсе. Але вот мы 10 чалавек, філолагаў, выкладчыкаў нашага факультэта, нават магу пералічыць, хто тут прафесары, дацэнты, Бельскі, я буду без імені па бацьку, Бугаёў, Лявонава, Рагойша, Рашэтнікава, Сінькова, Тарасюк, Тычына і Шамякіна склалі праграму для ліцэяў, гімназій і класаў з паглыбленым вывучэннем беларускай Студэнты, літаратуры. Падтрымайце мяне. Вывучаецца творчасць у двух класах, у 9 і 11. Вот што у 9 вывучаецца. У 11 вы тут, я падпішу много раз, все упоминаете, и вот гляньте, и есть специальная. Прачытайце. Гэта наша калектыўная. І вот маё асабістае, толькі што выйшла, яшчэ і ў продажы, по-моему, няма, кніжка такая «На шляху да Парнаса. Даведнік маладога літаратара». Тут шматлікія спасылкі на творчасць Гілевіча, і мая прадмова завяршаецца вот гэтым вершам Гілевіча: «Спявайце, юныя паэты, спяліце ў бурах пачуцця неўтаймаваны боль планеты, непераможны крык жыцця. Магчыма, вам якраз і здзейсніць дзядоў вялікіх запавет, узняцца так на крылах песні, каб чуў і бачыў цэлы свет. Назло прарокам самазваным, што глуха каркаць пачалі, спявайце спевам нечуваным на мове любай вам зямлі. Спявайце, помнячы нязменна, пакуль паэты будуць пець, не быць радзіме безыменнай, зямлі бацькоў не анямець». Я таму самазванцу. Я разумею. рэкамендацыю ў Саюз пісьменнікаў, яго прымалі з маёй рэкамендацыяй. І што ён не толькі таленавіты паэт, але і празаік, друкуе прозу цікавую, і драматург. Аказваецца, яго і п'есы ўсе там, у народных тэатрах яшчэ недзе. Вось. А жыве, бачыце, у раёне на Чэрвеньшчыне. Не абавязкова толькі ў сталіцы таленавітыя людзі. Я некалькі дзён назад быў на юбілеі, ездзіў у Белазёрск на юбілеі Ніны Мацяш. Вялікая наша паэтэса, вялікая, незвычайна таленавітая, а як яе любіць народ, землякі, як чытаюць, як пяюць песні на вершы. Ці былі ў вас любімыя студэнты ў час вашай працы на філфаку? Чым яны, калі былі, вам падабаліся? Вы знаеце, рэч у тым, што я, хоць, конечно, я не дысцыплінаваны, не такі ўжо быў дысцыплінаваны, такі, на мне яшчэ і ў школе, пачынаючы з першага класа, скура гарэла. Але я ўсё-такі любіў вучыцца. Прага да веду была такая, я любіў вучыцца. Таму педагагічнае вучылішча да ўніверсітэта я закончыў з чырвоным дыпломам, пасля ўніверсітэт з чырвоным дыпломам. Натуральна, студэнтаў я любіў працавітых, якія стараюцца вучыцца, якія от на вачах бачыш растуць, маладыя людзі растуць. Ну, а калі, яшчэ калі сам быў студэнтам, вот, у адзін пакой зойдзеш, кнігі, кнігі, кнігі чытаю з кнігамі. У другі пакой зойдзеш, бутэлькі, бутэлькі. Як вы ставіліся да студэнтаў, якія былі вашымі землякамі? Ох, каму не пашанцавала, так гэта мне. Я вот з Лагойшчыны, пад Мінскам, па-першае, Лагойшчыну, яна на першым падзяляе першае і другое жалобнае, журботнае месца з усіх раёнаў Беларусі. Верхнядзвінскі і Лагойскі, дзе найбольш выпалілі вёсак. І пасля вайны адразу ад гэтай беднасці, галечы, жыць няма дзе, есці няма чаго. Уся моладзь у Мінск, у Мінск, у Мінск, все мои ровесники. Я адзін канчаў семігодку з нашай вёскі, хадзіў у суседнюю Гайну. Адзін паступіў вучыцца, вось. І ужо тады нашы вёскі пусцелі і занепадалі. Чуць 7 класаў у горад, у якой-небудзь ПТУ, вось, рамесленное училище, а не вучыцца далей. Не было амаль. Амаль не было, это только уже недзе, ну, можа, 80-е гады. Так я тады ўжо пайшоў на іншую працу, яны пагналі мяне на іншую працу з універсітэта. Вось. І я падтрымліваў, тут, конечно, в падтэксце, ці былі землякі, як я ставіўся, я падтрымліваў другіх таленавітых. Бачыў, калі бачыў, што это таленавітыя. Як зараз помню, я хадзіў да рэктара, паўпала, не хапала Генрыху Давідовічу, паўпала, хадзіў да рэктара з дэканам, залічылі, без этого паўпала, знаеце. Помню, як з Войкам разам ратавалі Ягоўдзіка, выдатны пісьменнік. Вось. Ну і мог бы называць многіх. Я ўжо не кажу, што якіх мы ведалі. Ну там дапамога не трэба была. Якая павінна была быць дапамога Яўгеніі Янішчыц? Вайна выдатна вучылася і не выдатна закончана. Як я стаўлюся да пераймання сваіх вершаў? А што я павінен? Ну, як я павінен? Ну, хай пераймаюць на здароўе. Ну, я не скажу, што я радуюся, бо калі нехта сур'ёзны аўтар, сур'ёзны, ён не павінен займацца перайманнем. Вось. Наследаваць нейкія матывы, это іншая рэч, а проста перайманне не варта. Але, ну што, я сварыцца буду на іх, ну няхай на здароўе. Вельмі шмат я ведаю, такі, знаеце, нават і многія. слова эпігонства. Вось. Ну, зноў-такі на здароўе. Не хвалюе мяне гэта. А для літаратуры гэта не патрэбна. Конечно, літаратура, я кажу, навошта? Калі ты маеш нейкі свой талент, на што табе займацца перайманнем? Які з сваіх вершаў вы найбольш любіце? Я думаю, некаторыя з іх я прачытаў сёння, а Оля сказаць, гэта, ну, проста немагчыма. Бывае ж і так, што жывеш, жывеш, сам сябе з часу перагорнеш, асабліва перавыдаеш, і раптам знойдзеш верш і сам сабе скажаш: «А што ж гэта ты яго недаацэньваеш, гэты верш, не чытаеш яго?» А гэта якраз, можа, твой адзін з лепшых вершаў. І так бывае. А ты некаторых астываеш. Вам, як класіку, а божачкі мой, ну я не лічу сябе класікам. Ужо можна задаваць пытанне тыпу, як вы ставіцеся да пакалення маладых літаратараў Беларусі, ці бачыце вы іх будучыню? Бясспрэчна. Стаўлюся вельмі добра. Іншая рэч, што і крытычна стаўлюся. Мяне якраз, вось мы загаварылі пра перайманне, шмат і пераймання. Вот звычка такая, крытыка. Малавата змястоўнасці, глыбіні, духоўнай глыбіні. Майстэрства малавата. Но гэта ж тое, што можна набыць. Не адразу ж прыходзіць. Ну, трэба працаваць над сабой. Конечно, ёсць выключэнні ў гісторыі літаратуры, калі адразу пачынаюць геніяльна, як Максім Багдановіч. Но іншыя ж не так. Нават нашы вялікія, не ўсе так пачыналі геніяльна. Ну, вось. У бліжэйшым часе, ну, з класічным майстэрствам прыйшоў у літаратуру Аркась Куляшоў. Знаеце, калі ў 14 год напісаў «Палессе», ну, я вам скажу, нават калі ён пасля трошку дзе і падчысціў, ну, ўсё роўна. Добра пачысціў? Ну, напэўна. Але аснова, стрыжань, настрой, ну, можа, я не самы лепшы прыклад прывёў, но ён усё роўна, майстар усё роўна, я ж першы верш. Караткевіч пачаў. Караткевіч. Ну, Караткевіч не малады пачынаў, гэта ўжо было пасля 20. Караткевіч пачынаў так, як увесь час пасля і пісаў. На высокім узроўні. Ох, я помню, якое ўражанне зрабілі першыя публікацыі Караткевіча. Ці жадаў бы я зноў стаць маладым? Што вы мне бярэцеся душу? Што вы мне? Як магу характарызаваць сучасную моладзь? Ну, што дадаць літаратурна, я сказаў, вельмі шмат ідзе ў літаратуру таленавітай моладзі. А ўвогуле, а тут пытанне, ці адрозніваецца ад тых нас, маладых? Ну, бясспрэчна. Ну, бясспрэчна. Сённяшнія маладыя большыя рэалісты, большыя прагматыкі, у добрым сэнсе слова. Ну, а чаму трэба быць абавязкова лётаць, лунати дзе там за хмарамі, за облакамі? Вось. Але шмат бачу і от таго, пра што я ў самым пачатку сказаў у сваёй прэамбуле. Калі не хапае культуры, элементарнай этыкі, не хапае гэтай самай духоўнасці, надта ж выпірае матэрыяльнае, кажуць. Вось. А ну зноў жа, ну гэта ж можна здабыць. Ну і я не я быў бы, калі б я не сказаў, што мне падабаецца сёння, мне падабаецца патрыятычны настрой нашай моладзі, асабліва студэнцкай. Так. Ці плануецца ваша выданне поўнага збору твораў? Поўны збор твораў, як вы ведалі, выдаецца толькі. Вось. А больш багаты збор твораў я рыхтую. І калі ўдасца, можа, недзе не за гарамі першы том выдам, вот. Напісана ў колькім тамах выйдзе, я яшчэ не ведаю. Напісана страшна многа, аж сорамна. Вось. І выбраць, адабраць зусім няпростая справа. Знаеце, вот выйшла чатыры тамы паэзіі ў гэтым, што аб'яўлены быў шасцітомнікам, але таварыш дырэктар, з кім там яшчэ, два тамы ўзялі ды і зарэзалі, скасцілі. Вось. Ну, гэта вельмі некультурна. У першым томе у чатырох месцах сказана: «Збор твораў у шасці тамах». У шасці тамах. Вы пойдзеце ў бібліятэку і скажаце: «Дайце другі том шасцітомніка». А ў другім томе ўжо не напісана, у колькі тамах нідзе. І ў трэцім нідзе, і вот чацвёрты, нідзе не напісана, а ў колькі тамах. Ну так жа не робіцца. Хоць бы пісалі: «Добра, абарвіце, не выдавайце пяты і шосты, не выдавайце». Але хай будзе, што гэта збор твораў у шасці тамах, гэта культура выдання ва ўсім свеце. Іначай нехта закажа другі том, а з якога збору твораў? З якога збору твораў? Ну, гэта так, паміж іншым, гэта пытанне культуры, калі на чале кнігавыдання, іншых дзялянак культуры становяцца некультурныя людзі. Што прымушае вас праліць святло, што прымусіла на аўтарства? Я вас папрашу, прачытайце мой артыкул за 30 жніўня ў «Народнай волі». Я там усё растлумачу. Бо калі я зараз зачаплю, баюся, што не будзе канца. Вось. Усяму прыходзіць свой час. Рашыў, што пара ставіць на гэтым кропку. Мяне ўжо, ну, трошку пачало раздражняць. Занадта доўга цягнуцца гэтыя пошукі. Ужо, знаеце, я і смяяўся, і засмучаўся, і ўсё, ну, думаю: «Божа мой, людзі дарагія, чаму вы не чытаеце паэзію, не чытаеце адзін аднаго? Што вы гадаеце?» Ёсць жа элементарная, ну, магчымасць. Пакладзіце кнігі такога паэта, паэмы, сатыру і гэту самую паэму прачытайце паралельна. Ну, урэшце, калі такія сумненні ёсць, ёсць цывілізаваны спосаб цяпер, можна зрабіць літаратурную экспертызу. І робіцца. 50 гадоў абвінавачвалі Шолахава, што не ён напісаў «Ціхі Дон», пакуль у Лондане ў адным з універсітэтаў правялі экспертызу з дапамогай камп'ютараў і даказалі: адзін і той жа, 100 на 100, адзін і той жа чалавек напісаў «Ціхі Дон» і «Паднятую цаліну». Дык што вы хочаце? Ну, так зрабіце гэту экспертызу. Хто? Ну, не вам я кажу, а можа, калі-небудзь і вы зробіце. Я вельмі засмучаны, што некаторыя хочуць на гэтым вот моманце нейкую палітыку літаратурную зрабіць, не толькі літаратурную, нейкі скандал, знаеце, учыніць, раздзьмухаць. Гэта вельмі непрыемна, але няхай ніхто не думае, што я некаму уступлю аўтарства. Чаго, на каго б я быў падобны ўвогуле, хто б я быў? Каб я ўзяў ды уступіў у аўтарства. Уяўляю сабе, Твардоўскі ўзяў і сказаў: «Ну так, Васілій Цёркін, мы напісалі з такімі-то афіцэрамі», паколькі сапраўды яму тысячы пісем, фактаў давалі, і ён як карэспандэнт ездзіў, яму памагалі збіраць, давалі ўсю фактуру. І ён напісаў Васілій Цёркін. Ну, ён напісаў, ён на апошні радка прапусціў «Праз душу і сэрца». Гэтым сказана ўсё. Дарагія мае, ай-яй, а я ж хацеў вам прачытаць мой першы верш, напісаны ў універсітэце. Я паспею яшчэ яго прачытаць? Гэта быў верш незвычайны, таму ён і не ў звычайным томе, а ў томе сатыры і гумару. Вот гэта чацвёрты том, толькі што выйшаў, паявіўся ў кнігарнях. Тут за 50 з гакам гадоў сатыра і гумар. 26 кастрычніка я напісаў верш, які я вам зараз прачытаю. Таму што мы 25 чакалі стыпендыю, не далі. Ну, былі ўпэўнены, 26 дадуць. І 26-го не далі. Я прыйшоў галодны ў інтэрнат і сеў і да ночы напісаў гэты верш. Паслухайце яго. Рэктару універсітэта ад студэнта і паэта Гілевіча Ніла заява. Неважная, товарищ ректор, справа, который день не маю ні коп'я. Свяліся грошыкі ў мяне да звання. Раней ніколі не было, каб я на семінар прыходзіў без снедання. А зараз, о, мой добры гаспадар, звяліся грошыкі ў мяне, прабачце, а зараз, о, мой добры гаспадар, который дзень бадзяюся не еўшы, быццё нанесла мне страшэнны удар, і здохла муза, і прапалі вершы. Гаворка тут ідзе не пра душу. Душы солжэш, а вось кішцы ніколі. Товарищ ректор, як айца прашу, пазыч трояк, калі не маеш болей. Я трохі падлы лівернай куплю і пляшку, ведаеш чаго? Кефіру. Вось бач, ты зморшчыўся, а я люблю. Люблю яго і ім натхняю ліру. А доўг я са стыпендыі аддам. Калі ж яшчэ падзарабіць удасца, то нават проценты набаўлю вам. А калі не, то выбачайце, трасца. Бо я і так даўгамі ўжо аброс, і пазычаць даўно мне перасталі. Цікава знаць, хоць это вам не ў нос. Скажыце, вы чым-небудзь абрасталі? Калі, напрыклад, на шчацэ кусты, то для дзяўчат зусім не страшна гэта. Куды страшней, як кашалёк пусты, тады не хочуць ведаць і паэта. Вось і мяне так і спасцігнуў лёс. Ты ж сам казаў, што талент мой вялікі, а шчасце мне ў каханні не прынёс. Найлепшай з лепшых я не здаў залікі. Я праваліўся. Першы мой правал у сценах роднага універсітэта. Вы дзівіцеся, на якіх правах я прыстаю да вас без піетэта? О, выбачайце, это ўсё хлусня. Хоць мне стыпендыі і не даволі, ды без яды я не сядзеў ні дня, і пазычаць не стану ў вас ніколі. А праўда, вось, і тут я не хлушу. Адно пранікніце ў маю задуму. Я гэты верш на лекцыі пішу, каб не памерці ад нуды і суму. Гадоў 25 назад хацеў уключыць яго ў зборнік, чарговы зборнік сатыры. Склаў чарговы зборнік сатыры. Вот. Ну, ужо трэба, пазваніў рэдактар. Вот, прыходзь, будзем працаваць над рукапісам. Вот, заўвагі ёсць. Ну, добра. Вот, я прыйшоў, кажа, вот гэтыя, вершаў 5 ці колькі, гэтыя не пойдуць зусім, а тут будзем разглядаць заўвагі. Я гляджу, што ён адкінуў, якія не пойдуць зусім. Першы зверху ляжыць гэты верш, заява рэктару універсітэта, і чырвоным алоўкам вялікімі напісана на полі. Это рэдактар Федор Жычка. Чырвонымі напісана «Хуліганства личности». Дзе тут тое хуліганства? Цяжка было з гумарам і сатырай. Цяжка, як бачыце. Цяпер. На завяршэнне. Вот это ровно 20 лет назад вышла книга «Родность». славянскай паэзіі. А гэта можа быць 2/3 ўсяго ад перакладзенай паэзіі. Это выбраныя і тры тамы вялікія. Вот, мог бы даць. А перакладаў празаічныя раманы, аповесці. Чаго я толькі не перакладаў. У маладосці, я думаю, мяне на ўсё хопіць, не хапіла. Дык вось, але што я хачу, каб вы ведалі. Былі тэмы забароненыя, напрыклад, выступаць у абароны беларускай мовы аж да пачатку перабудовы, да сярэдзіны 80-х гадоў. Калі можна было, дык вельмі асцярожна, ну, намёкам, ну, у друк пускаць вершы, дзе ты адкрыта пратэстуеш, дзе ты ганьбіш ворагаў беларушчыны. І гаворкі не магло быць. Можна было толькі у паэме «Сказка на Лысую гару». У падпольным, у падпольным. Вось. А ў друк ніхто не возьме. Але, калі пра гэта пісалі, пра абарону сваёй роднай мовы, балгарскія паэты, славенскія, ну, якія там, сербскія і так далей. Вот. Можна было пераклады друкаваць, бо гэта іх справа, гэта іх клопат. Гэта ў іх, гэта ў Балгарыі кепска з мовай, а ў нас добра. Вот. Я як даведаўся, што няма цэнзуры на гэтыя вот пераклады замежныя, я пачаў перакладаць і друкаваць. Вот яшчэ дзесь у пачатку 60-х гадоў, ну, можа, у 64-м якім, пераклаў верш Івана Вазова, народны пісьменнік Балгарыі, першы народны пісьменнік, яшчэ да кастрычніка 913, не, в 920 все-таки годзе, 20 годзе яму прысвоілі званне народнага пісьменніка Балгарыі. «Родная мова». Святая мова прадзедаў маіх, адвечных скарг, пакут і стогнаў мова. І мова той, што не для ўцех людскіх радзіла нас, для знебыцця ў аковах. Святая мова, хто тваіх украс не дракаваў на сцежках і на бруку? Ці ўслухаўся ж хто-небудзь хоць бы раз у музыку тваіх чароўных гукаў? Ці зразумеў хоць хто, якая моц і хараство ў тваёй гаворцы звонкай, які размах ад грукату грымот да шэлесту пылінкі самай тонкай? Не, ты з пагардай кінута на дол, у бруд хляўкоў, на ганьбу і на сорам. Чужыя і свае, усе наўкол зракаюцца цябе адзіным хорам. Не можаш ты, ці бач, на лад святы у словах увасобіць думкі творчай. І не для песень геній твой сляпы, для лаянкі ды для размовы з чортам. Я ад калыскі чую гэты брэх. Ён звыклым стаў у нас і нават модным. Паклёп і здзек над тым, што бэсціць грэх, над мілым сэрцу, дарагім і родным. О, твою ганьбу я возьму сабе і чорную зраблю сваім натхненнем. Я ў светлых гуках перадам сябе нашчадкам нашым, вольным пакаленням. О, я цябе ачышчу ад гразі і пакажу твой бляск на гонар краю, і ударам яростным тваёй красы тваіх зласліўцаў подлых пакараю. Я яшчэ тады ў 60-е, 70-е, 70-е гады чытаў гэты верш у сустрэчах, а бадай не было ні адной сустрэчы, дзе б я яго не прачытаў. Вось. Да мяне падыходзілі асабліва настаўнікі, кажуць: «Ніл Сімонавіч, ну гэта ж вы напісалі, гэта вы проста называеце яго балгарскім». Я дастаю. Пасля першага разу я пачаў вазіць, дастаю, паказваю: вот, калі ласка, кніжачка Івана Вазова, бярыце, чытайце, глядзіце. Не я. Дарагія мае, і ў іншых народаў былі праблемы з мовай. І яны прайшлі праз гэтыя праблемы, перамаглі іх, адолелі, таму што верылі, і таму што былі паэты, як Іван Вазаў, або, як, скажам, ну, Отан Жупанчыч. Як Отан Жупанчыч. Вялікі, самы вялікі славенскі паэт, ну, пасля Прэшэрна. Я так пішу. Таксама, што ў 60-е гады, я ў 66-м паехаў вывучаць у Славенію славенскую мову, літаратуру, такія летнія курсы, летняя школа. Вось. Адтуль прывёз шмат кніг, надарылі, анталогій. Я ўжо да таго перакладаў, я ўжо туды ехаў з гатовымі перакладамі. Але адтуль прывёз і Жупанчыча, і вось верш. І зноў настаўнікі мне скажуць: «Ніл Сымонавіч, ну, па-першае, гэта пра Беларусь, вось, пра нашу сітуацыю. І зноў жа гэта, відаць, вы напісалі. Або хто?» Наша пісьмо. Да неба высокага ў шчырым маленні цягнуліся рукі разбуджанай песні у гонар вялікага свята братэрства. Ды покуль маліўся, братэрства забілі. Дух братняй любові ўва мне звар'яцеў, і песня малітвы ў праклён абярнулася. О вы, нашай кнігі і нашага слова мужы, куды вы, скажыце, піхнулі і нас, і сябе? Народ вас праверыць усіх, як гарнушкі ганчар. Калі не звініць які-небудзь, як звон не гудзе, значыць, не вытрымаў полымя, трэшчына тоіцца недзе, прэч выкідай чарапкі. Народ вас праверыць аднойчы, як струны скрыпач, на гнеў і на боль наматае, нібы на калкі. Чаму ж так лагодна пілікаеш? Чаму так соладка ліжаш? Прэч, непраўдзівы смычок! Што сталася з нашым пісьмом? Што сталася з нашым словам? Дзе вы самі, мужы? Народ вас адкіне, як накіп, як вытахлае віно, як лопнутыя гарнушкі. Вы струны без нашага голасу, мёртвыя струны без гуку, непатрэбныя чарапкі. Усё ўжо было прыгатоўлена да слаўнага свята братэрства. Але вы пасварылі братоў, і суд непазбежны. Суд пойдзе ад мужа да мужа, бязлітасны і справядлівы, і будзе вам стукацца ў грудзі, у кожныя грудзі і сэрца, і недзе з-пад рэбраў вырвецца яго непадкупны голас. Дзе дзелася наша пісьмо? Дзе дзелася наша слова? Вы будзеце змушаны загаварыць, і ўжо без хлусні і фальшу. А сёння наш горкі лёс падобен на лёс Адысея, што некалі з цяжкіх паходаў, баёў вярнуўся ў сваю дарагую Ітаку і засумаваў на радзіме. У доме бацькоўскім, на вотчыне ўласнай сядзеў ён зневажаны і занядбаны, пазбаўлены слова, глытаў свой гнеў і ледзьве стрымліваў лютыя мышцы, а недзе глыбока ў грудзях у яго параненым зверам рычала сэрца. Так, гэта і нам засталося, браты. Усімі сэрцамі сёння, усімі сумленнымі сэрцамі, усімі збалелымі сэрцамі рычыце, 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 пакуль не вернуць нам наша пісьмо, не вернуць нам наша слова. сэнсе слова. Грамадскім быў. Палітычным, это, відаць, партыйныя лідары. Я ніколі не быў. Ужо двойчы за апошнія дні пачуў, адзін раз па «Свабодзе» беларускай у сённяшнім «Вячэрнім Мінску», што я быў кандыдатам у члены ЦК КПБ. Ну, я горка усміхаюся. Я не толькі не быў у ЦК кандыдатам ці членам ЦК, ці камісіі. Я ні разу не быў нават у абкоме, членам абкома, членам гаркома і членам райкома партыі. Ну, некому вот так вот хочется. Ну вот Нил Гилевич не мог написать «Сказку о Лысу гору», бо он был кандидатом у члены ЦК. Господи мой, я нават у райкоме не был, меня не выбирали, не доверен был. 40 пісьменнікаў ездили у Организацию Объединенных Наций в складе белорусской делегации. Я, 9 гадоў, займаючы пасаду першага сакратара Саюза, не заслужыў, не удастоіўся. Я не ездзіў, мяне ні разу не прапанавалі. Ездили беспартыйныя амаль дысідэнты Адамович, Барадулін у складзе дэлегацыі. А я не ездзіў. Таму я партыйным лідарам я не быў, а грамадскім дзеячам усё жыццё. І перш за ўсё ў паэзіі. Ну, даводзілася і займаць і грамадскія пасады, і дзяржаўныя нават, скажем, у Вярхоўным Савеце. Узначаліў камісію па адукацыі, культуры, захаванні гістарычнай спадчыны. І дзякаваць Богу, калі я працаваў там, дык, можа быць, лягчэй нам удалося тады і правесці закон аб мовах, вось, і ў Канстытуцыю ўпісаць. Пасля гэта ўсё адкруцілі, але ж не до конца адкруцілі. Все-таки так і засталася ў Канстытуцыі беларуская мова дзяржаўнай. Хоць, праўда, яшчэ адну упісалі, але ж не выкінулі. Вось. Это была надзвычай патрэбная работа. І нам не адзін я ведаю, да яшчэ покойная Ніна Івановна, чаго нам не каштавала эта работа. Вот, колькі нас забрала, колькі я не паспеў за это зрабіць. Вот, таго, дзеля чаго прыйшоў у гэты свет. Я прыйшоў у гэты свет пісаць, а чым твоя девочка головка занята. Ці будзе светлая будучыня ў Беларусі? Несумненна. Несумненна. Я не дачакаюся, а вы абавязкова. Вы дапаможаце і зрабіць. Якія могуць быць сумненні? Народ з такой шматвекавой, тысячагадовай гісторыяй, а то і больш, ну, 1000 это ўжо ясна, я ад хрышчэння пачынаю. Вот, ад Полацка это ж больше, это уже 1000 заком истории. Литературы больше 1000 годов, ну 1000. Слухайце, с такой культурой народ сидя вот так вот просто, спихнуть его на почву не удастся никому. Усім говорится, хто у вас будет пытаться. Нічога не трымаецца ў тых, хто выношвае такія неразумныя, нялюдскія думы і мары. Якое месца займае беларуская культура ў кантэксце еўрапейскай? Ну, знаеце, как я сказаў, вельмі значнае і маштабнае, ну, вы ж бы іранічна усміхнуліся. Але дастойнае. Але дастойнае. Не думайце, што мы нейкія, ну, як учора толькі знайшлі сваё пісьменства, вось, учора пачалі кнігі пісаць, ну, вось. Наша культура, куды яна даходзіць, она высока котируется. І літаратура у лепшых сваіх узорах, і нашы песні, музыка, а танцы, харэаграфія, а балет. А як купляюць нашы народныя мастацкія вырабы, прыехаўшы сюды з Еўропы. Страшна таленавіты народ. А навіцеся, такі таленавіты народ жыве ў Беларусі. Ну, вось. Каб яшчэ яму больш свабоды, магчымасці выяўляць сябе, тварыць. Вот было б здорово. Вот. Як вы ставіцеся да дзейнасці Саюзу пісьменнікаў? Я вельмі рэдка, ўжо даўно туды хаджу. І нават не ведаю, што вам адказаць. Ну, збіраюцца там, відаць, усё. Саюз, збіраюцца секцыі, ну, больш канкрэтнага нічога такога не магу сказаць. Мы некалі вечары праводзіліся ўвесь час, арганізоўваліся, паездкі ўсякія. Усё гэта падсеклі пад корань, пакінулі пісьменнікаў без грошай, адабралі дом, з якога мы маглі б не толькі жыць, у сэнсе выдаваць кнігі, на кнігі, ну, маглі б здаваць у арэнду і вось. Але і падтрымліваць старых, нямоглых, ну, забяспечваць пуцёўкамі, карацей кажучы, у нас адабралі. І пры гэтым крычаць пра клопат аб беларускай літаратуры. Хоць плач, хоць смейся. Ну, не смешна. Якія крокі ў моўнай палітыцы на Беларусі вы прапанавалі для сапраўднага адраджэння? Тое, што я прапановаў цягам многіх гадоў, дзесяткаў гадоў. У всякім разе, тады, калі я зразумеў, вот калі зрабіў гэтыя пераклады, а свае вершы на эту тэму яшчэ раней пісаў, у 60-м годзе, трэба, каб адзінай дзяржаўнай мовай у нас была беларуская. Калі не будзе на адзінай, у гэткіх умовах канкурэнцыі яна не вытрымае. Я казаў, праз 20-30 гадоў рабіце дзяржаўнымі хоць чатыры мовы. Ну, дайце 20-30 гадоў беларускай мове пабыць дзяржаўнай. Каб яна укаранілася абсалютна ва ўсе сферы жыцця, грамадскага, вытворчага, асабістага. Няма пакуль гэтага. Пытанне панбалела, як вы лічыце, наша беларуская мова перажывае заняпад ці росквіт? Я вам вот што скажу. Перадайце, калі ласка, персанальны прывет другой групе першага курса. А, не заслугоўваюць? Другой групе першага курса? Я вас вітаю. Наконт заняпад ці, яна занепадае там, дзе яе хочуць занепасці, задушыць. Але, калі гаварыць вот пра літаратурную мову нашу, яна развіваецца і вельмі інтэнсіўна. Не параўнаць за апошнія 20 гадоў, як яна ўзбагацілася лексічна і не толькі. Яна ўсё больш вяртае свае натуральныя, у свой час сцёртыя, зліквідаваныя формы. Будзем верыць і дапамагаць гэтаму. Што будзе з беларускай мовай, я ўжо сказаў, будзе жыць з вашай дапамогай, ну і з нашай. Калі ласка, якой была тэма вашай дыпломнай працы? О, прыемна ўспомніць. Недзе яшчэ, я ж толькі сямігодку кончыў, а тады пайшоў у педагагічны тэхнікум. Вось. Дык вось, яшчэ з сямігодкі маім самым любімым паэтам быў, вы думаеце, хаця натуральна было б, каб я сказаў Купала ці Колас. Не. Да Купалы ў мяне было захапленне, як я адчуваў голаса духу нацыянальнага, прарока, апостала, калі хочаце, духу нашага. Вот. Я бачыў, разумеў, адчуваў вялікага непараўнанага эпіка ў голасу, перш за ўсё ў «Новай зямлі». Але інтымна блізкі, вот як першае каханне, мне быў Максім Багдановіч, і ненадоўга я так і застаўся. Вот. Ад першага майго знаёмства з ім. І таму мая дыпломная называлася «Паэтычнае майстэрства Максіма Багдановіча». Прачытаць верш, як я уцягнуўся, ён доўгі, гэта сатыра, ён вельмі вясёлы, вот яго трэба ставіць поруч з «Лысай гарой», з іншымі паэмамі, гэты верш, ён абсалютна супадае і ў адзін той жа час напісаны ў 70 70-м годзе напісаны гэты верш, як я вярнуўся, здаецца, у 71-м. Так, давайце, давайце, давайце. Так, усё. Зараз я адразу кладу ў кішэню, мы дамовіліся. Я спрасіў вас, пачытайце, там усё будзе ясна. Як вы ставіцеся да ліквідацыі? Я да ліквідацыі ліцэя. Станіслаў Юр'евіч, дзе вы якой? Я знаю, у якой аўдыторыі вы. Так, добра. Так. Як я стаўлюся да ліквідацыі нацыянальнага ліцэя? А як жа можна ставіцца, дарагія мае, як можна ставіцца? Я ж у «Народнай волі» выступіў з пратэстам. Я з такім гневам напісаў пра тых, хто гэта зрабіў. Марныя гэта патугі. Ну, прыдушаць. Ну, нельга задушыць усю беларускую патрыятычную моладзь. Ну, я не ведаю, колькі такое цягнуцца. Гэта не то, што непрыемная, ганебная гісторыя з ліцэем. Так не можна. Дзеці 15-16 гадоў хочуць узбагаціцца культурай. Ім пашанцавала. У ліцэі найлепшым чынам у параўнанні са школамі. Я ж ведаю праграмы, я бываў госцем у ліцэі. Ну, я ж усіх іх ведаю, амаль усіх выкладчыкаў. Вось. Пашанцавала. Яны далучаюцца да культуры свету, да літаратуры свету па павышаных праграмах. Увогуле там панаваў дух інтэлігентнасці, знаеце, такой нашай беларускай маральнасці, чысціні. Дык замест таго, каб падтрымаць, парадавацца, выкідваюць на вуліцу дзяцей, сотні дзяцей. Што яны робяць? Што гэта за людзі? Я, паверце, я адмаўляюся разумець. Я не магу разумець, но я не хачу разумець гэткіх людзей, якія выкідваюць са школы дзяцей на вуліцу. Яны былі шчаслівыя сваім месцам вучобы, выкладчыкамі, задаволены, ну, не тое слова задаволены, шчаслівыя. І вот іх пазбаўляюць. Кім трэба быць? На поўным сур'ёзе давайце спытаем кожны сам сябе. Кім трэба быць, каб гэта зрабіць? Якім трэба быць інтэлігентам? Якім трэба быць культурным чалавекам? Якім трэба быць маральным чалавекам? Ну, здаецца, вот на такім яны ўсе і спякуцца. Вот на такіх. Вот, на такіх бясчынствах, якія яны дазваляюць. Таму што, знаеце, людзі могуць, мільёны людзей і ў свеце могуць многае, ну, дапусціць, зрабіць нейкую скідку, ну, можа, я чаго не ведаю, можа, там не зусім так. Но тут усё так. Дзеці вучыліся, іх выкінулі на вуліцу. Увесь свет абураны. Я чытаю, слухаю. Хай паны начальнікі больш такога робяць, хутчэй памяняецца, відаць, сітуацыя ў краіне. Што натхніла да ваш кружок літаратурнай творчасці? А я вам мог на гэта адказаць, што дало, што. Вот дало ж нешта. Ну, добра, я вам скажу, самы першы верш я напісаў, ну, тады дазволена было, у перайманне. Самы першы верш. Мне 9,5, я ў трэцім класе. Вучым на памяць шэдэўр Тараса Шаўчэнкі, перакладзены на беларускую мову, «Садок вішнёвы каля хаты, хрушчы над вішнямі гудуць». Так мне спадабалася, што гэта пра нашу вёску, пра нашу сям'ю. Там паклала маці каля хаты дзетачак сваіх, і мама нас клала, нас васьмёра. Вось. Заціхла ўсё, адны дзяўчаты ды салавейкі не заціх. Ну, вот і пра нашу вёску. Я пад гэтым уражаннем напісаў першы ў жыцці свой верш. Ну, а далей пайшло. Перапынкі былі, а ў мяне да 14 гадоў. Значыць, гэта сапраўды пра Лысую гару. Я лічу, што мой артыкул у «Народнай волі» дастаткова ўсё тлумачыць. Толькі трэба сур'ёзна, уважліва прачытаць. Там ёсць адказ на ўсе пытанні. Магу толькі паўтарыць, крайне непрыемна, што нехта хоча раздзьмухаць нейкі скандал, што мяне абліваюць брудам. Не скажу, што я зусім спакойна гэта ўспрымаю, але я ўпэўнены, бруд да мяне не прыстане, не прыстане, адскочыць і паляціць на тых, хто сабе дазваляе. Ну, і бачыце, якая праўда. Двойчы і па «Свабодзе» на ўвесь свет, і ў газеце аўтарытэтны, знакаміты піша: Ніл Гілевіч быў кандыдатам у члены ЦК КПБ, і таму яго партрэты будуць знішчацца, як партрэты Сталіна, і дарэмна імкнецца, і так далей. Гэта ў мой адрас. Я ўжо вам сказаў, я не толькі ў ЦК, я нават членам райкама не быў. Мяне нават таго, хто гэта піша, пусцілі ў Амерыку ў складзе дэлегацыі беларускай у ААН, а мяне не пусцілі, бо ведалі, што я буду праўду гаварыць, хоць на краі света, хоць тут. Мяне не пусцілі. Вот і ўся праўда. Беда жа, з фактамі трэба лічыцца. Я гляджу на вас і думаю, а ўсё-такі беларускі характар. Столькі цярпець. Гэта ж вы столькі церпіце. Дзякую вам за вашу цярплівасць. Вашу цярплівасць, за вашу шчырасць, за тое, што вы слухалі мяне сёння так, як я хацеў бы, каб вы слухалі. Мне гэта вельмі дорага. Гэта вельмі вялікая для мяне маральная падтрымка. Дзякую шчыра. Вам.